Гэтым артыкулам каманда «Менавіта онлайн» далучаецца да кампаніі Free Ivashин, мэтай якой з'яўляецца вызваленне журналіста «Інформнапалма» Дзяніса Івашына. Аэрадром Падворшай, грузавы хаб ці вайскова-рамонтная база для расійскіх ПКС. З лістапада 2020 года аэрадром Ворша, раней вядомы як вайсковы аэрадром Балбасава, атрымаў сертыфікат гатоўнасці да эксплуатацыі. Паводле пункту гледжання профільнага сайта infotrans.by, лагістычны цэнтр у Балбасава, у які ўваходзіць гэты аэрадром, можа выкарыстоўвацца для вайсковых грузаў ды грузаў падвойнага прызначэння. У 2021 годзе на будаўніцтва другой узлётна-пасадкавай паласы з аб'ектамі дадатковага прызначэння аэрадрома Ворша будзе выдадзены дадатковы крэдыт 1,6 мільёнаў даляраў. Адпаведна, можна меркаваць, што неабходнасць рэканструкцыі толькі што адчыненага для міжнародных грузаперавозак аэрадрома сведчыць пра разлік на вялікі размах і перспектыўнасць яго для замоўцаў як буйнога грузавога хабу, або, улічваючы ніжэй пададзены факт, як вайскова-рамонтнай базы для расійскіх ПКС. А менавіта, роўна за паўгады да выдачы сертыфіката 3 чэрвеня 2020 года Аршанскі авіярамонтны завод, чыя тэрыторыя знаходзіцца ў тым жа лагістычным цэнтры Бремена-Ворша, выдаў расійскай кампаніі ТА Heli Mountains доверенность на оказание наступных послугов. Цитата. По выполнению капитального ремонта на сертифицированном ремонтном предприятии ОАО «Аршанский авиаремонтный завод» вертолетов Ми-2, Ми-8Т, Ми-8ТВ-1, Ми-8АМТ, Ми-171, Ми-171Е, Ми-17, Ми-171А1, Ми-171А2 и Ми-26Т, принадлежащих российским авиакомпаниям. По выполнению периодических форм технического обслуживания и ремонта агрегатов на сертифицированном ремонтном предприятии ОАО «Аршанский авиаремонтный завод» вертолетов Ми-2, Ми-8Т и других, принадлежащих российским авиакомпаниям. Тэрмін дзеяння гэтай давернасці скончыцца 31 снежня 2022 года. Далей група кампаній «Горныя верталёты», на сайце которой и была отшуканная гэтая доверенность, пералічвае патэнцыйных замоўцаў паслугаў, цитата, «российских гражданских вертолетных авиакомпаний, а также для всех государственных органов РФ, таких как МЧС России, Министерство обороны РФ, Федеральная служба безопасности России, ВМФ МО РФ, Росгвардия, Роскосмос, МВД России, Пограничная служба ФСБ России, Федеральная таможенная служба России, специальные летные отряды и другие». Пацверджаннем таго, што замоўцы паслугаў гэта сапраўды Мінабароны Расіі ды іншыя расійскія сілавыя ведомствы, служыць паездка прадстаўнікоў ТА Heli Mountains у жніўні 2020 года, то бок ужо пасля атрымання давернасці, на выставу «Армія-2020» у Маскве, дзе яны для кіраўніцтва Аршанскага авіярамонтнага завода арганізавалі шэраг сустрэчаў з расійскімі вайскоўцамі. ТА Heli Mountains было створана ў лютым 2019 года. Падчас рэгістрацыі гэтай кампаніі быў указаны тып дзейнасці арэнда грузавых паветраных судоў з экіпажам. Але потым, у кастрычніку 2020 года, у афіцыйныя дакументы кампаніі былі дададзеныя яшчэ некалькі тыпаў дзейнасці. Гандаль оптавы зброяй і боезапасамі, гандаль раздробнай зброяй і боезапасамі ў адмысловых крамах, дзейнасць у складаванні і захаванні. На інтэрнэт-старонцы ТА Heli Mountains указана, што гэтая кампанія уваходзіць у групу кампанію «Горныя верталёты», якую таксама складаюць ТА Heli Mountains Захад ды ТА Mountain Helicopters. ТА Heli Mountains знаходзіцца ў Маскве, казарменны завулак, дом 6, будынак 1, паверх 3, офіс 5. Там жа размешчаны і ТА Heli Mountains Захад. ТА Mountain Helicopters знаходзіцца ў Варшаве. Адрэса Хоза-стрит, 86/210 00-682. Дырэктарам ТА Heli Mountains з'яўляецца Райченко Мікалай Михайлович, а ягоным памочнікам Ісакаў Уладзімір Уладзімірович.
Абодва яны актыўна вядуць свае акаунты і размяшчаюць шмат здымкаў. У тым ліку можна знайсці здымкі з выставы «Армія-2020», а таксама здымкі на тле вайсковага верталёта, які рамантуецца, меркавана, на аршанскім авіярамонтным заводзе. Пры вывучэнні акаунта vk.ru Уладзіміра Ісакова былі зафіксаваныя фотаздымкі за 2018 год у акупаваным Расіяй украінскім Крыме, а таксама сведчанне прабывання азначанай асобы ў расійскім інфармацыйным фарватары рускага міра. Паводле хэштэгаў самого Ісакова пад гэтымі фота можна меркаваць, што паездка мела на мэце не толькі турыстычны рэлакс, але і нейкія бізнес-праекты. Сярод тыпаў дзейнасці іншай кампаніі ТА «Хелі Маунтэн Захад», якая належыць дырэктару і заснавальніку гэтай арганізацыі Мікалаю Райченко, азначанае наступнае: деятельность туристических агентств, деятельность туроператоров, услуги по бронированию и прочее и сопутствующая деятельность. Хоць фактаў непасрэднага аказання турыстычных паслугаў гэтай фірмай дагэтуль не было выяўлена, можна меркаваць, што зафіксаваная вандроўка ў Крым магла быць першым крокам на шляху планавання і арганізацыі турбізнеса на акупаванай украінскай тэрыторыі, які з нейкіх прычынаў пакуль не паўстаў. Але, мяркуючы паводле асноўнага бізнесу гэтай ды іншых фірмаў у групы кампаніі «Горныя верталёты» і спецыялізацыі Крыма як вайсковай базы РФ, хутчэй за ўсё мэтай бізнес-перамоваў было ўсё тое ж тэхнічнае абслугоўванне лётнай вайсковай тэхнікі, гандаль зброяй і боезапасамі, арэнда грузавых судоў ды паветраныя перавозкі. У любым выпадку украінскай службе бяспекі варта даследаваць наяўнасць у Мікалая Райчынкі ды ГК «Горныя верталёты» бізнесу на тэрыторыі Украіны, часова акупаванай расійскімі войскамі. І, у выпадку наяўнасці такой бізнес-актыўнасці, праз МЗС Украіны ініцыяваць арышт ці іншыя міжнародныя санкцыі у дачыненні замежнай маёмасці кампаніяў, напрыклад, варшаўскай дочкі. Вынікам гэтага даследавання ёсць чарговая фіксацыя супрацы беларускіх і расійскіх абаронных ведамстваў, што можа сведчыць пра далейшае выкарыстанне матэрыяльна-тэхнічных сродкаў вайсковай інфраструктуры Беларусі у ваенных авантурах і міжнародных ваенных злачынствах Расійскай Федэрацыі. Апроч таго, абаронным службам Украіны ды іншых краінаў-суседзяў Беларусі, чальцоў еўразвязу і НАТО неабходна мець на ўвазе, што ў выпадку далейшай інтэграцыі ў двукоссі Беларусі і Расіі падчас чарговай эскалацыі расійскай агрэсіі супраць гэтых дзяржаваў падобныя кантракты на тэхнічнае абслугоўванне могуць быць выкарыстаныя дзеля таго, каб пад выглядам тэхнікі, якая патрабуе рамонту, перакідваць на нашу тэрыторыю, што станецца пляцдармам для наступлення, спраўную расійскую вайсковую тэхніку, у прыватнасці верталёты і лятакі ў воршу, для ажыццяўлення гэтай агрэсіі. Сам артыкул з усімі спасылкамі і выявамі можна знайсці ў апісанні да гэтага роліку. Таксама маюцца версіі на іншых мовах. Служба маніторынга беларускай рэдакцыі «Інформнапалм».